Да 215-й годовины с дня нараджэння беларускага пісьменніка Вінцэнта Дуніна Марцынкевіча мы прысвяцілі выставу «Жыве паміж намі дудар наш». Яе падрыхтавалі супрацоўнікі аддзела рэдкіх кніг і рукапісаў Цэнтральнай навуковай бібліятэкі імя Якуба Коласа Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Падабралі калі 50 выданняў і паказалі іх на паліцах. Па-першае, гэта пражыццёвыя выданні, якія выходзілі з 1846 па 1861 годы. Самы ранні твор на выставе – гэта лібрэта музыкальна-драматычнай оперы «Сялянка» у двух актах. «Пабачыў свет» у 1846 годзе. Кніга была надрукавана ў віленскай друкарні Адама Завадскага. Мы бачым, што дазвол віленскага цэнзара Мухіна на друкаванне кнігі датавана 5 маем 1844 года. І, як сведчыць другая паметка на кнізе, ад 25 студзеня 1845 года опера ўхвалена да сцэнічнага паказу чыноўнікам 3-га аддзялення царскай канцелярыі ў Рэлім. Выданне выйшла невялікім тыражом, ну, прыблізна 600 экземпляраў. Па сутнасці, гэта першая беларуская опера. Яшчэ ёсць адна назва гэтага выдання – «Ідылія». І музыку да яе напісалі Станіслаў Манюшка і Крыжаноўскі з удзелам самога Вінцэнта Дуніна Марцынкевіча. У гэтым творы, побач з драматычнымі дыялогамі і маналогамі, шырока прадстаўлены арыі і дуэты, харавыя нумары, а таксама і танцы. Опера «Сялянка» была пастаўлена на пачатку 1852 года ў Мінску тэатрам Дуніна Марцынкевіча, а ролю Навума Прыгаворкі ў спектаклі выконваў сам аўтар. На сённяшні дзень камедыя «Сялянка» Дуніна Марцынкевіча – гэта вельмі рэдкая кніга. Апрача нашай бібліятэкі, экземпляр ёсць яшчэ ў бібліятэцы Акадэміі навук Літвы імя Урублеўскіх. Некалькі экземпляраў захоўваліся ў бібліятэках Санкт-Петербурга. Ну, а што ўяўляе сабой наша кніга? Гэта канвалют, у які пераплецены зборнікі Дуніна Марцынкевіча «Цікавішся, прачытай», «Сялянку» і творы польскіх пісьменнікаў. Дарэчы, кніга некалі належала Яну Жахоўскаму, і аб гэтым сведчыць штамп яго бібліятэкі на тытульным лісце. У 50-е гады 19-га стагоддзя Вінцэнт Дунін Марцынкевіч жыў пераважна ў Мінску. Памёрла яго жонка, пазней ён ажаніўся ў другі раз, узяў шлюб судавой Алесяй Грушэўскай. У гэты перыяд упершыню ў Мінску выйшлі з друку паэтычныя зборнікі пісьменніка, у тым ліку паэма «Гапон» у 1855 годзе. Паэма «Гапон» – першы паэтычны зборнік у 4 раздзелах. Кожная з 4 песень раздзелаў аповесці мае свой эпіграф. 3 з іх узяты аўтарам з твора «Ідылія», а 4 з беларускай вясельнай песні. Апрача аднайменнай вершаванай аповесці, у зборніку змешаны прадмова да чытача. Выданне аздоблена 2 гравюрамі мастака Бржэцкага. Літаграфіраваліся малюнкі мінскім майстрам Фалькам. Фірменныя знакі літаграфіі Фалька прысутнічаюць на ілюстрацыях зборніка. Там жа прачытваюцца ініцыялы нейкага мясцовага майстра гравюра, які непасрэдна выконваў заказ. Некалі кніга належала вядомому бібліяфілу Павлу Вікенцевічу Губару, аб чым сведчыць яго экслібрыс на форзацы кнігі. Наступнае пражыццёвае выданне Вінцэнта Дуніна Марцынкевіча з фондаў Цэнтральнай навуковай бібліятэкі – зборнік «Дудар беларускі» або «Усяго патроху». Кніга выйшла ў 1857 годзе. Гэта мінскае выданне Ёкеля Дворца. Экземпляр кнігі «Дудар беларускі» захоўваецца ў кнігазборы вядомага беларускага паэта-перакладчыка
грамадскага дзеяча акадэміка Петра Фёдоровича Глебкі. На форзасы кнігі «Дудар беларускі» уладальніцкі надпіс Петра Фёдоровича Глебкі быў зроблены 27 лістапада 1947 года. На авантытулі запіс алоўкам, які сведчыць, што кніга была набыта 15 красавіка 1928 года ў віленскага букініста. Таксама на форзаце кнігі экслібрыс беларускага музея імя Івана Луцкевіча ў Вільні. Яшчэ адно пражыццёвае выданне Вінцэнта Дуніна Марцынкевіча – гэта гістарычная паэма на польскай мове «Люцынка» або «Шведа на Літве», якое выйшла ў 1861 годзе і выдадзена было ў віленскай друкарні Сыркіна. І прысвяціў Марцынкевіч свой твор магілёўскаму губернскаму маршалку Стэфану Любабірскаму. У другім раздзеле выставы мы паказалі творы Вінцэнта Дуніна Марцынкевіча, якія выходзілі за перыяд 1907 па 1910 год у Санкт-Петербургу ў друкарні Пянткоўскага. Гэта «Вечарніцы», «Гапон», «Купалі» і шмат іншых твораў, а таксама сучасныя выданні і перавыданні і пераклады твораў пісьменніка на мовы народаў свету. Завяршаюць экспазіцыю публікацыі літаратурных крытыкаў беларускія літаратуразнаўцы Адам Мальдзіс, Геннадзь Кісялёў, Уладзімір Содаль, Язэп Янушкевіч і іншыя беларускія літаратуразнаўцы, якія пісалі пра жыццё і творчую дзейнасць нашага беларускага пісьменніка Вінцэнта Дуніна Марцынкевіча.